Лукашенка, які падняў з кален беларускую вёску, гэта адзін з кітоў, на якіх трымаецца яго ўлада. Былы старшыня Саўгаса Гарадзец вельмі любіць піарыцца катаннем на трактары, сёрбаннем супу разам з камбайнёрамі і дэманстратыўным клопатам пра кожнае цяля ці парася. Але разам з гэтым за 31 год яго аднаасобнага кіравання сяло давялі да такога стану, што яго спатрэбілася тэрмінова ратаваць. Моя задача спасти деревню, чтобы это не были пустые, покосившиеся хаты, чтобы там жили люди где только возможно. Гэтую задачу Лукашенка вырашае усе 30 гадоў ва ўладзе, і цяпер ужо можна сказаць адназначна, ён яе праваліў, не ўратаваўшы ад катастрофы нават сваю малую радзіму. У сваёй перадвыбарчай праграме 94-го года, якая пафасна называлася «Адвесці народ ад бездані», Лукашенка канстатаваў, што сельская гаспадарка Беларусі адкінутая на 20 гадоў назад. Ён абяцаў захаваць калгасы, а мэту дзяржавы бачыў у тым, каб ссадзіць сферу з іглы бясконцых датацый і прымусіць яе акупляць саму сябе. Выглядала, што малады і харызматычны дэпутат ведаў, пра што казаў, бо сам ён 7 гадоў кіраваў гаспадаркай народнай шклоўшчыне. Лукашенка неаднаразова сцвярджаў, што Гарадзец быў найгоршым саўгасам на ўвесь Савецкі Саюз, што з'яўляецца вялікім перабольшаннем. Так, ён быў не перадавым, але дакладна не самым адсталым. Больш за тое, за маладым старшынёй асабіста быў замацаваны першы намеснік кіраўніка Магілёўскай вобласці, дзякуючы чаму ў гарадцы хутка з'явілася тэхніка, дарогі і жытло для калгаснікаў. На хвалі перабудовы Лукашенка захапіўся ідэяй арэнднага падраду, і ў яго саўгас пачалі вазіць розных партыйных работнікаў і вучоных, якіх эмацыйны старшыня апрацоўваў шматгадзіннымі размовамі. Аднойчы яго запрасілі ў Маскву на адмысловую нараду да кіраўніка Савецкага Саюза Михаила Горбачова, і паміж імі нават адбыўся невялікі дыялог. Не надо никаких декретов, Михаил Сергеевич. Просто, может быть, надо говорить об этой дисциплине на уровне генерального секретаря. Да, я сказал, что дисциплина и ответственность, дисциплина и порядок, если их не будет перестройки. Ничего не будет, никакой перестройки. Значит, не все ты читал. Да, ладно, не все. Гэтая размова, якую паказалі па тэлебачанні, моцна падняла самаацэнку маладога старшыні беларускага саўгаса, і пасля ён усім расказваў, што яго запрашалі ў Маскву нібыта для распрацоўкі эканамічных рэформ. Акрамя перадавых метадаў працы Лукашенка выкарыстоўваў і традыцыйныя. Усім добра вядомая гісторыя са збіццём трактарыста, праз якую на маладога начальніка нават завялі крымінальную справу, якая ў выніку да суда не дайшла, бо за старшыню заступіліся дэпутаты райсавета. У 1990 годзе пасля абрання ў Вярхоўны Савет Лукашенка вельмі хацеў сысці з гарадца. Ён збіраўся стаць старшынёй адной з камісій, што дало б яму магчымасць уладкавацца ў прэзідыум парламента і пераехаць у Мінск. Аднак яго кандыдатуру не падтрымалі, і ў выніку давялося працаваць далей і чакаць наступнага шансу. Ён з'явіўся ў 94 годзе, і тады шклоўскі дэпутат і аграрый стаў адразу першым прэзідэнтам Беларусі. Па статыстыцы, якую ў тыя часы публікавала дзяржаўная сельская газета, магло скласціся ўражанне, што Гарадзец за час кіравання Лукашэнкі стаў звышпаспяховай гаспадаркай. Але справа ў тым, што да яго прыходу саўгас быў збяднелым, і рост пачынаўся па сутнасці з нуля. Былы міністр сельскай гаспадаркі Васіль Лявонаў сцвярджаў, што калектыўнымі высілкамі Лукашэнку атрымалася толькі паставіць ляжачую гаспадарку на ногі, але не больш за тое. Часто привожу пример, что на 3 дня в Минске оставалось муки, чтобы хлеб испечь в 1994 году. Это действительно были страшные времена. Как мы выкарабкались, наверное, Господь помог. Па стане на 1994 год у беларускіх вёсках жылі 3 мільёны 300 тысяч чалавек, ці фактычна траціна насельніцтва, і здавалася, што іх жыццё з прыходам да ўлады Лукашэнкі павінна змяніцца ў лепшы бок. Але захаванне савецкіх практык не дала плёну. Калі ў 1990 годзе ў краіне збіралі 7 мільёнаў тонн збожжа, то ў 2000-м ураджай упаў да 4,5. У выніку адмоўная сальда ў гандлі сельгаспрадукцыяй склала 500 мільёнаў даляраў, а доля аграсектара ва ўнутраным валавым прадукце ўпала з 15% да 11%.
І нават гэта Александр Лукашенко змог запісаць у свае дасягненні. Выступаючы на усебеларускім народным сходзе ў 2001 годзе, ён пахваліўся, што глыбіня спаду айчыннай сельскай гаспадаркі меншая, чым у суседзяў. У выніку вёску вырашылі проста заваліць грашыма. Тым больш, што разам з ростам цэнаў на нафту ў Беларусь хлынулі гіганцкія расійскія субсідыі, і пачынаючы з 2003-го пачаліся размовы пра стварэнне усеабдымнай праграмы адраджэння сяла. Гэтае адраджэнне павінна было пайсці па двух шляхах: сацыяльна-эканамічнае развіццё сельскіх тэрыторый, а таксама удасканаленне працы калгасаў ва ўмовах рынку. На дзяржпраграму, якую Лукашенко падпісаў у 2005 годзе, збіраліся патраціць неверагодныя грошы – дзясяткі трыльёнаў рублёў, а гэта звыш 30 мільярдаў, калі перавесці ў даляры. Менавіта тады ў мове з'явілася ўсім вядомае слова «аграгарадок». Агрогородок – это благоустроенный населенный пункт, в котором созданы производственная и социальная инфраструктуры для обеспечения социальных стандартов проживающего в нем населения и жителям прилегающих к ним территорий. От правильно и грамотно спроектированного агрогородка зависит и его будущее. Из почти 24 тысяч сельских поселений решено на базе центров сельсоветов и центральных усадеб хозяйств создать 1481 агрогородок. У рамках дзяржаўнай праграмы калгасы мусілі штогод будаваць па 5 тыповых жылых дамоў для работнікаў. У народзе гэтыя аднатыпныя цагляныя домікі сталі называць лукашэнкаўскімі, а кіраўнік Беларусі пафосна называў іх асабнякамі для сялян. А вот такой одноквартирный дом площадью 80,3 квадратных метра предусматривает возможность хозяевам устройства мансарды с техподпольем. Тамбур, прихожая, общая комната и 2 жилых, кухня, коридор, ванная, уборная, топочная, прекрасная веранда, техподполье. Общая площадь с мансардой более 113 квадратных метров. Согласитесь, такой дом – мечта для любой семьи. Разам з жылым фондам у кожным аграгарадку павінны былі з'явіцца асфальтаваныя дарогі, газ з іншымі камунікацыямі, а таксама бальніцы, школы, дамы культуры і іншыя побытавыя установы. На пэўны час некаторыя беларускія вёскі і сапраўды займелі даволі прывабны знешні выгляд, але ж рабілася гэта за кошт неверагодных уліванняў бюджэтных грошай. Што тычыцца гаспадарак, то тут нічога не змянілася, бо нягледзячы на ўсе размовы пра пераход на рынкавую эканоміку, для айчынных калгасаў і вытворчых кааператываў захавалася нявыгадная датацыйная сістэма. Яны былі вымушаныя аддаваць сваю прадукцыю па нізкіх закупачных коштах, а каб купіць новую тэхніку і ўгнаенне ці нават выплаціць заробкі, трэба было чакаць дзяржаўных субсідый альбо браць крэдыт у банку. Па стане на 2010 год глыбіня дзяржаўных датацый у сельскай гаспадарцы Беларусі складала каля 60%, у 3 разы перавышаючы сярэднія паказчыкі па свеце. У сярэдзіне нулявых з'явілася і іншае знакамітае ноу-хау. Стратныя калгасы пачалі навешваць на паспяховыя арганізацыі, і такім чынам свае гаспадаркі з'явіліся ў банкаў, заводаў і нават міністэрстваў. Але ж многія аграгарадкі вельмі хутка ператварыліся ў пацёмкінскія вёскі, а іх жыхары імкліва уцякалі ў гарады. У выніку ў 2011-м Лукашенко заявіў, што нягледзячы на патрачаныя трыльёны рублёў за 6 гадоў дзяржпраграмы адрадзіць беларускае сяло так і не ўдалося. А тагачасны прэм'ер-міністр Михаил Мясніковіч у сваю чаргу прызнаў, што сельская гаспадарка краіны працягвала знаходзіцца ў жудасным стане і не апраўдала надзей, якія на яе ускладалі. Але ж гіганцкія грашовыя ўліванні не маглі не даць увогуле ніякага эфекту. У канцы нулявых у Беларусі сталі збіраць амаль 9 мільёнаў тонн збожжа, што ў 2 разы перавысіла ўраджай 2000 года, але ж у астатнім асабліва не было чым пахваліцца. Доўгі час аграрныя паказчыкі ў Беларусі параўноўвалі з 90-м годам, апошнім да развалу СССР. Па вытворчасці мяса савецкія лічбы ўдалося дагнаць толькі ў 2017-м, а па малаку дык і ўвогуле толькі ў 2020-м. Што тычыцца бульбы, то тут увогуле не ўдалося вярнуцца на ранейшы ўзровень. Летась упершыню ў гісторыі краіны здарыўся дэфіцыт гародніны, якую часта называюць другім хлебам. Сітуацыя, якая гучыць як анекдот пры Лукашэнку, стала рэальнасцю, але гэта не замінае міфатворчасці пра вялікага кіраўніка, які ўсё захаваў і падняў сяло з руін. И наше сельское хозяйство – это то, чем мы можем гордиться. И слава Богу, что мы не уничтожили сельское хозяйство в 90-е годы. Слава Богу, что
президент сохранил колхозы. Разрушать, не строить. Вся эта сказка, что мы сейчас всех фермерами сделаем и заживем. Вон Европа показывает сегодня. Где их сельское хозяйство? Все уничтожено. Огромные проблемы. Сколько закупается там. Почему эти фермеры говно вывозят в центре городов? Потому что их уничтожают. Вот вам развитие фермерства. Але вернемся ў 2010-е. Іх пачатак адзначыўся магутным фінансавым крызісам, які прыпыніў уліванне ў сельскую гаспадарку. Пра чарговае адраджэнне сяла загаварылі толькі ў 2017-м, калі тагачасны віцэ-прэм'ер Михаил Русы прадставіў канцэпцыю так званай вёскі будучыні, то бок такога сабе аграгарадка версіі 2.0, але ўжо з інтэрнэтам, кафе і велодорожками. Мне кажется, что в будущем деревню будет сложно назвать деревней. Да уже сейчас это название весьма относительное. Комфортное жилье, качественные дороги, грамотно организованный общественный транспорт и развитая инфраструктура. Скоро такие местечки появятся во всех областях нашей страны. Галоўнай мэтай усіх гэтых целарухаў было захаваць людзей на сяле, бо пачынаючы з 2010 года колькасць работнікаў сельгасарганізацый упала амаль на чвэрць з 392 до 305 тысяч. Прычым у пачатку 90-х гэтая лічба амаль дасягала 1 мільёна. Лукашенко чакана канцэпцыю вёскі будучыні ухваліў і паставіў задачу, каб у сялян было ўсё неабходнае для прыстойнага жыцця. Во всех сельских населенных пунктах, агрогородках Беларуси необходимо разработать в полном объеме, внедрить новые социальные стандарты. В каждом районном центре, агрогородке, деревне должны быть хорошие дороги, качественная вода, социальное обслуживание, обеспеченность необходимыми товарами и интернет, желательно высокоскоростной. Але ж нягледзячы на ўсе расказы прапаганды пра высокахуткасны інтэрнэт і басейны на сяле, рэчаіснасць была зусім іншай. Яе Лукашенко на свае вочы змог пабачыць на роднай Шклоўшчыне, калі вясной 2019 года прыехаў на малочна-таварны комплекс «Слежи». А вы меня убеждаете, что это нормально. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. Тая поездка скончылася адстаўкай міністра сельскай гаспадаркі і губернатара Магілёўскай вобласці, аднак ад ідэі вёскі будучыні Лукашенко не адмовіўся і дагэтуль. Агрогородок и крупные деревни, которые были раньше центрами колхозов и совхозов. Это будущее Беларуси. На хутора люди уже не поедут. Поэтому это правильно, это будущее. Я буду это пропагандировать, чтобы люди приезжали сюда, учились, как строить агрогородки, как их развивать. Адметна, што узорную вёску будучыні улады ляпілі з малой радзімы Лукашэнкі, Копыси Аршанскага района, дзе і нарадзіўся будучы кіраўнік. Вось толькі хутка высветлілася, што нягледзячы на ўсе намаганні, людзі бягуць і адтуль. Пакуль прапаганда здымала захопленыя рэпартажы, нават гэтая нашпігаваная бюджэтнымі грашыма паказальная вёска павольна, але няўмольна вымірала, што паказвалі нават афіцыйныя падлікі. У студзені 2023 года там жыло амаль 800 чалавек, а праз 2 гады ў студзені 25-га насельніцтва Копысі ўжо скарацілася да 600. Часам кіраўніка Беларусі пачынае заносіць, і тады ён уключае рэжым бурклівага дзеда і пачынае казаць, што моладзі, каб нешта патрабаваць, трэба спачатку папрацаваць па 2-3 змены. Мы вот говорим, молодежь приходит и прочее, надо условия, надо жилье. Да, это надо, но не надо забывать, что молодой человек должен работать 2-3 смены, как это было у вас, чтобы заработать деньги. А у нас считают так, пришел, тебе дали и все. И ты лег на диване, ноги закрутил, смотрю телевизор, читаю газеты. Молодежь надо приучать к труду, ибо потеряем ее вообще. И дисциплина, о которой я сказал. Кадровая политика – это дисциплина. Если он будет или она плевать на вас и говорит, увольняйте, вы ничего не сделаете. У выніку у айчынную сельскую гаспадарку вярнулася нешта кшталту прыгоннага права. У 2023 Лукашенко заявіў пра тое, што ніводны спецыяліст аграсектару не можа звольніцца з працы без дазволу старшыні мясцовага райвыканкама, інакш атрымае воўчы білет і не зможа працаўладкавацца увогуле нідзе. Сегодня ни один специалист, ни один руководитель сельхозпредприятия не может быть переведен на другую работу или уволиться без решения
райисполкома, председатель райисполкома. Уволился, никто в стране не может его взять на работу, пока он с предыдущего места работы не представит справку, характеристику нормальную. Тым не менш, ні бізуном, ні пернікам утрымаць людзей на сяле не атрымліваецца. Колькасць вясковага насельніцтва за 31 год кіравання Лукашэнкі знізілася на траціну. Было 3 мільёны 300 тысяч, а цяпер засталося менш за 2. Акрамя таго, колькасць населеных пунктаў зменшылася больш, чым на 1700. Груба кажучы, кожны тыдзень нязменнай улады каштаваў Беларусі адной зніклай вёскі. У той час, як Лукашенко перайшоў да радыкальных метадаў у адносінах да сялянаў, яго вельмі стаў хваляваць падзеж жывёлы. Каровы, свінні і цяляты ў апошнія гады пачалі гінуць шалёнымі тэмпамі, і летась з'ява дасягнула гістарычнага піку. Я это вообще не понимаю. Лично, как человек деревенский и работавший немного в сельском хозяйстве. Ну и вообще, как можно допустить гибель маленьких этих деток, теляток? Ну как это можно? Такая катастрафічная карціна стала вынікам комплексу са шматлікіх лукашэнкаўскіх падыходаў. Хранічна бедным гаспадаркам няма на што аднаўляць свае памяшканні і купляць кармы, не кажучы ўжо пра тое, што там банальна няма каму працаваць і лячыць хворую жывёлу. З іншага боку, беларускі аграрны комплекс перафарматаваўся на будаўніцтва гіганцкіх свінакомплексаў і ферм, таму заражэнні ў такіх гаспадарках адразу прыводзяць да больш маштабных наступстваў, чым калі б хвароба прыйшла ў нейкі невялікі калгас ці прыватнае падвор'е. Ёсць і трэцяя тэорыя, што насамрэч лічбы па падзяжы не такія ўжо катастрафічныя. Справа ў тым, што на паперы гіне тая жывёла, якой насамрэч ніколі не існавала. Спачатку ў гаспадарках займаюцца прыпіскамі, каб выконваць бясконцыя планы, а пасля лічбы проста прыводзяцца да сапраўднага стану. Караюць у Беларусі звычайна не за факт падзяжу, а за тое, што яго хаваюць. Пачынаючы з 2019 года Лукашенко змяніў 5 міністраў сельскай гаспадаркі і неаднаразова пагражаў ім наступствамі, калі яны не выправяць сітуацыю ў сваёй галіне. Але за кратамі ў выніку апынуўся толькі адзін Ігор Брыло, ды і таго пакаралі не за сяло, а за карупцыю на малаказаводзе бабуліна Крынка. Астатнія ж працягваюць заставацца чыноўнікамі і займаюць сур'ёзныя пасады. Напрыклад, Іван Крупко ўзначальвае Гомельскую вобласць, а Сяргей Барташ – стратэгічны Шклоўскі раён. З сакавіка мінулага года Мінсельгасам кіруе Юрый Горлаў, але нядаўна стала вядома, што ў адміністрацыі Лукашэнкі прапаноўвалі змяніць міністра і адправіць яго на нейкую іншую працу. Але той нечакана выступіў супраць, бо нібыта Горлаў добра дае рады сваёй працы. Праз некалькі дзён аказалася, што міністр сельскай гаспадаркі не настолькі ўжо і эффектыўны. Ну так у нас есть министр сельского, правда, как показала практика, никакой. Он до зимы, когда уже рапс этот перестал расти в поле, и эти регуляторы роста к черту никому не были нужны. Он вносил предложения. Это что, нормально? Присаживайся, я так, на всякий случай. Ты не единственный такой. Але варта адзначыць, што ў дзейнай сістэме абсалютна не мае значэння, хто займае найвышэйшую пасаду ў Мінсельгасе, бо без радыкальнага пералому нічога не зменіцца. На паперы шмат што нібыта расце. Збожжа сталі збіраць больш за кошт павелічэння пасяўных плошчаў. Да ўсяго ў агульны ўраджай уключаюць рапс і кукурузу. Рост вытворчасці мяса і малака забяспечылі гіганцкія комплексы, а на мільярдах экспарту зарабляюць перапрацоўчыя камбінаты, у той час як дзяржаўным гаспадаркам даводзіцца зводзіць канцы з канцамі, а дзяржкантроль кашмарыць іх няспыннымі праверкамі. КДК ўжо адрапартаваў аб праблемах падрыхтоўкі да пасяўной 2026 года. У чвэрці сельскагаспадарчых арганізацый ёсць праблемы з рамонтам тэхнікі, бо няма запчастак і механізатараў. Ёсць і гаспадаркі, дзе увогуле няма цэлых трактараў, а таксама сярод іншых праблем адзначаецца адсутнасць угнаенняў і насення. У выніку ўжо цяпер можна прадказаць, што будзе адбывацца далей. У Палацы Незалежнасці пачнуцца нарады, на якіх чыноўнікам будуць пагражаць турмой, калі яны не выправяць сітуацыю. Пасля Лукашенка асабіста з'ездзіць у які-небудзь узорны калгас.
Там абасраных кароў яму больш не пакажуць, бо на грандыёзныя разносы здароўя ўжо не хапае. Летам жа пачнецца бітва за ураджай, а прапаганда будзе паказваць гераічных камбайнёраў, якім даводзіцца працаваць амаль кругласутачна, бо людзей у гаспадарках застаецца ўсё менш. Заганнае кола лукашэнкаўскага кіравання зробіць новы абарот, перамеле парачку дробных старшынь карупцыянераў і зменіць, магчыма, чарговага міністра сельскай гаспадаркі. І ўсё пачнецца наноў. Моя цель, очень хотел бы надеяться, что и ваша, спасти деревню, сохранить деревню. Не будет деревни, не будет государства.